never changes. The end of the world occurred pretty much as we had predicted. Too many humans, not enough space or resources to go around. Як ацаніць шэдэўр? Як падступіцца да чагосьці настолькі манументальнага і легендарнага, пры гэтым сказаць штосьці новае і не сказаць нічога лішняга? Я не ведаю. Але калі вы ўжо тут, прыйдзецца імправізаваць. Вітаю, гэта шляхціц Завальня, ля мікрафона ваш пакорны слуга Антон Лабецкі, і як вы ўжо маглі здагадацца па назве і прэв'ю, сёння мы з вами азнаёмімся з калосам гульнявой індустрыі – Fallout 2. Перад пачаткам невялічкі тэхнічны отступ. У гэтым і, магчыма, наступных выпусках я буду ўключаць моманты, якія не ўвайшлі ў папярэдні па тых ці іншых прычынах. Ну і каб дасканала ўсё зразумець, паглядзіце першы выпуск па спасылцы ў апісанні ці падкастцы, якая зараз выплыве, а потым павяртайцеся сюды. Неабходныя наступствы я сказаў, таму пачынаем. Пра гісторыю стварэння важна сказаць некалькі вельмі важных змен. Па-першае, на распрацоўку Fallout 2 студыі выдзелілі проста мізэрны кавалак часу, прыкладна 1,5 гады. Для параўнання Fallout 1 распрацоўваўся 3-4, і пры гэтым праходзілася гульня за 15 гадзін, а не за 40. Па-другое, ад распрацоўкі адышоў Тім Кейн, галоўны праграміст і прадусер, Леанард Баярскі, галоўны дызайнер, і яшчэ некалькі людзей. Чаму? Прычыны розныя, там і стомленасць ад праекту, і канфлікты на падставе грошай, але гэта не так важна. Галоўнае, частка арыгінальнай каманды пайшла амаль што адразу пасля пачатку распрацоўкі. А ля штурвалу цяпер стаялі трошкі іншыя людзі. І гэта бачна. Асабліва хочацца адзначыць такога чалавека, як Крыс Авелон. Ён стаў галоўным сцэнарыстам праекту. Я не буду распавядаць пра яго шмат, але проста пакажу тут спіс яго праектаў. Можаце паставіць на паўзу і азнаёміцца. Гэта будзе, напэўна, адна з самых кароткіх частак гэтага выпуску, таму што змянілася зусім няшмат. Па-першае, перад сваім сыходам Тім Кейн дапрацаваў сістэму напарнікаў. Цяпер гэта не проста NPC, якія бездумна бегаюць за табою. У большасці нядрэнна прапісаныя характары, можна задаць ім паводзіны ў баю, напрыклад, каб ваш кампаньён страляў акуратна і здалёк, ці наадварот рваўся ў бой як берсерк. Цяпер напарнікам можна зручна перадаваць рэчы, назначаць экіпіроўку і іншае. Карцей, кампаньёны ў другой частцы нарэшце сталі адчувацца не як агрызак чагосьці большага. Па-другое, і вось што я забыў сказаць у мінулым выпуску, дадаліся новыя перкі. Яны былі ў першай частцы і даваліся кожныя пару ўзроўняў. Перкі – гэта такі спосаб даць гульцу дадатковае адчуванне прагрэсіі і пашырыць магчымасці для розных білдаў. Вы можаце сказаць, навошта ты нам гэта распавядаеш? Мы ведаем, як у гульнях працуе пракачка, гэта не штосьці новае. А між тым, Fallout – адна з першых гулень, у якой з'явілася такога тыпу пракачка. Нават у той жа D&D фіты з'явіліся ў тым ліку пад уплывам першых двух частак Fallout. Па-трэцяе, перарабілі сістэму кармы ў гульні. Раней ты мог быць агульна добрым ці агульна паганым. Зараз да гэтага дадалася лакальная карма. Жыхары розных гарадоў будуць успрымаць цябе па-рознаму ў залежнасці ад твайго стаўлення да них. І яшчэ з'явіліся тытулы. Гэта такія мянушкі для вашага персанажа, якія дадаюцца за тыя ці іншыя дзеянні. Напрыклад, калі ты перамагаеш у баксёрскім спаборніцтве, цябе назавуць чэмпіёнам, а калі збіваеш дзяцей, назавуць забойцай дзяцей. І гэта ўплывае на геймплей, таму што мала хто захоча размаўляць з забойцай дзяцей. Сюжэтна Fallout 2 ускосны сіквал арыгіналу. Пратаганіст, якога ў гэтай частцы называюць Абраны, унук героя першай частцы. Дарэчы, сувязяў паміж часткамі багата, таму для тых, хто не ведае, пра што гаворка, паглядзіце першы выпуск гісторыі серыі па падкастцы або спасылцы ў апісанні, а потым вяртайцеся да нас.
Дык вось пасля падзей Fallout 1 жыхар сховішча заснаваў вёску Арроіо на поўначы Каліфорніі. У 2241 годзе, праз 79 год пасля падзей першай частцы, вёска пакутае ад засухі, голада, а тэхналагічна Арроіо знаходіцца дзесьці на ўзроўні каменнага веку. Пратаганісту трэба адшукаць святы Гек, генератар эдэмскіх канструкцыйных кампанентаў. Супертэхналагічны чемадан, з дапамогай якога можна нават самую сухую пустэчу ператварыць на оазіс. У самой вёсцы герой праходзіць храм іспытаў, які з'яўляецца туторыялам, трошкі недарэчным і, на жаль, абавязковым. Яшчэ можна трошкі пабегаць перад пачаткам прыгод, пачыніць калодзеж, знайсці сабаку, прапалоць агарод і так далей. З цікавых персанажаў можна адзначыць Хакуніна, шамана, які вельмі плутана размаўляе і на працягу гульні будзе нагадваць пра заданне. Старэйшына племені накіроўвае пратаганіста да горада Кламат, дзе нейкі гандляр Вік можа ведаць месцазнаходжанне сховішча 13 і патэнцыйна Гекка. Таму накіроўваемся туды. Кламат – невялікі горад на краю цывілізацыі, дзе галоўны промысел – паляванне на вялікіх гекконаў. Горад паўстаў на месцы старога супермаркету, і галоўны квест – зачысціць гэты супермаркет ад пацукоў. Яшчэ ў горадзе жыве першы магчымы кампаньён – Сулік. Ён, як і пратаганіст, з племені, а ў Кламаце шукаў сваю сястру. Як даведаўся, што яе скаралі рабаўладальнікі, напіўся, улаштаваў пагром у бары, а цяпер выплочвае доўг, працуючы ў тым жа бары. Яго доўг можна выкупіць і пайсці разам з Сулікам вандраваць. Але, на жаль, квест з яго сястрой не скончаны, таму хоць усю пустэчу абыдзіце, нідзе сястру не знойдзеце. Як вы не знойдзеце і Віка, які сапраўды жыве ў Кламаце, але дома яго няма, а жыхары пасылаюць нас да бліжэйшага горада – Прытон. Прытон з тых гарадоў, дзе па назве ўсё становіцца зразумела. Тут квітнее гандаль рабамі, вырабніцтва алкаголю, працуе казіно, а сам горад падзелены паміж бандамі. Нават дзеці тут могуць абрабаваць пратаганіста, а потым прадаць яго маёмасць у бліжэйшы ламбард. А вось механіка Смітці ля гаража стаіць стары аўтамабіль мадэлі Highwayman у вельмі добрым стане. Смітці нават гатовы аддаць яго нам, калі мы прынясем яму неабходную дэталь. І так, у Fallout 2 прысутнічае першы і апошні ў серыі аўтамабіль. Кіраваць аўто вольна, на жаль, нельга, але улічваючы вялікі маштаб карты, машына з'яўляецца неабходнасцю, хоць і працуе на рэдкім і дарагім ядравым паліве. Яшчэ ў Прытоне знаходзіцца пост братэрства сталі. Ахаронца ўнутр не пусціць, але заўважыць, што абраны становіцца папулярным на пустэчы і што трэба наведаць Сан-Францыска. Пра братэрства паразмаўляем потым, калі будзе што сказаць. Адзін з трошкі дзіўных аспектаў Прытона – містыка. Адзін з мясцовых за $5 пакажа пратаганісту рэальную мумію, а па схованках блукае прывід. І калі мумія выяўляецца проста гулем у бінтах, то прывід сапраўдны. І гэта трошкі дзіўна, таму што ў Fallout'е дастаткова розных фантастычных элементаў, у гэтай частцы нават больш, чым у першай. І дадаваць да ўсяго яшчэ і прывідаў выглядае трошкі недарэчна. Распрацоўшчыкі са мною, дарэчы, згодныя. Гандляра Віка пратаганіст знаходзіць у Мецгера, лідара гільдыі гандляроў рабамі. І тым ці іншым спосабам, выцягнуўшы яго адтуль, Вік распавядае, што Гек можа знаходзіцца ў горадзе-сховішчы, таму трэба ісці туды. На шляху можна завітаць у невялічкі горад Модак. Горад гэта аграрны, небагаты фінансава, але тут дастаткова багата цікавага. Па-першае, на поўначы ад горада ёсць ферма Прывід. Вакол развешаныя трупы, а на паверхні нікога не бачна. Але калі разабрацца, то выявіцца, што трупы гэта муляжы, а пад фермай жывуць адкіды. Людзі, якія не жадаюць выходзіць наверх, не любяць сонца, але пры гэтым зусім не агрэсіўныя. Таму можна дамовіцца так, каб і яны, і жыхары Модака жылі ў спокаі і сябравалі. Яшчэ Модак знакаміты сваімі пячорамі і амлетамі. І калі з пячорамі ўсё больш-менш зразумела, там жывуць крысы, то вось
модахскія амлеты захоўваюць у сябе страшэнную тайну. А яшчэ тут можна падарваць туалет і заляпаць увесь горад лайном. Але гэта так, проста ўзгадаў. Сховішча нумар 8 было кантрольным сховішчам менеджменту. Туды засялялі менеджераў і адкрылі дзверы праз год пасля вайны. Тыя выйшлі са сховішча, скарысталіся сваім ГЭК і абвясцілі гэта горадам сховішча. Само сховішча сталі выкарыстоўваць як склад. Дарэчы, менавіта ў сховішча 8 памылкова даставілі водныя чыпы з 13-го. Таму тут можна знайсці дастаткова багата макгафінаў з Fallout 1. Перад самім горадам знаходзіцца невялікая буферная зона. Тут ёсць крама, дзе можна купіць нядрэнныя ствалы, а яшчэ бар, якім валодае Кэссіді, мацёры мужык, якога можна ўзяць з сабой у прыгоды. У гэтай буфернай зоне застаюцца людзі, якія з той ці іншай прычыны не могуць патрапіць у горад, а вяртацца ім ці няма куды, ці надта небяспечна. А ўлічваючы, што зона знаходзіцца пад пратэктаратам горадасховішча, гэта не самы благі варыянт. І да, патрапіць у сам горад не так і лёгка. Звычайны чалавек можа атрымаць дзённы пропуск, але з вялікай колькасцю абмежаванняў. Знаходзіцца можна толькі днём, нельга праносіць алкаголь і наркотыкі і так далей. У самім горадзе можна паспрабаваць атрымаць грамадзянства, але тэст вельмі складаны. Ну і яшчэ адзін спосаб – выпрасіць дырэктна ад чыноўнікаў. Напрыклад, першай грамадзянкі Ліннет. У горадасховішча ёсць адна праблема. Атамная электрастанцыя Посейдон на поўначы ад горада. Яна забрудняе крыніцы вады навакол, а адключыць яе не выходзіць, таму што там пасяліліся гулі. Гулі, як істоты, якія любяць радыяцыю і не любяць іншых людзей, заснавалі каля станцыі Посейдон горад Гекка. Мэрам і заснавальнікам горада стаў гуль Гаральд, якога мы ўжо бачылі ў хабе ў Fallout 1. Гаральд за гэты час прарасціў дрэва ў галаве, якое назваў Боб. Ці Герберт, ён сам не да канца ўпэўнены. Гекка горад мірны і спакойны, і адбываецца тут няшмат. Мы можам пачыніць і аптымізаваць электрастанцыю, а яшчэ дапамагчы знайсці аднаго гуля, якім апынаецца тая мумія з прытона, якую выстаўляюць на паказ людзям. Таксама можна заграць з барменам у картачную гульню Tragic the Gathering, відавочную адсылку да Magic the Gathering. На жаль, сама гульня не імплементавана, таму можна толькі здагадвацца, як яна выглядае і гуляецца. Яшчэ ў тэрмінале станцыі можна пакапацца і знайсці цікавыя рэчы, напрыклад... Ну, а мы вырушаем далей. Брокен-Хілз – звычайны шахцёрскі горад. Сказаў бы я, калі б не адно але. Горад насяляюць не толькі людзі, але таксама гулі і мутанты. У мясцовага шэрыфа супермутанта Маркуса, які, на маю думку, лепшы персанаж з усёй серыі, мы дазнаемся, што ён заснаваў горад разам са сваім сябрам з братэрства сталі Джейкабам. Як так атрымалася, што рыцар братэрства і супермутант сябруюць, няхай Маркус і распавядзе. Right. After the Master and the Vats were destroyed, I wandered a bit. No place to go. One day got attacked by this fool wearing power armor. And that was Jacob, from the Brotherhood of Steel. He'd sworn some oath to destroy muties. We tussled for a while. Probably a day or two. After a while, we just started laughing. What was the point? And we became friends. Headed off together. Маркус і Джейкаб вырушылі да уранавай шахты непадалёк, каб залегчы там, але па шляху да іх пачалі прыбівацца людзі. Як адзначае мутант, усе вырашылі, што калі ім не будзе бяспечна разам з рыцарам братэрства і супермутантам, то не будзе бяспечна ўжо нідзе. Так Маркус, Джейкаб і кампанія заснавалі горад Брокен-Хілз. Дарэчы, Маркус цікавы яшчэ і тым, што адзін з нешматлікіх хутчэй падтрымлівае ідэі майстра. Справа ў тым, што са свайго чалавечага мінулага Маркус памятае толькі боль, злосць
і ўвогуле яму падабаецца быць супермутантам. І нават свайго сябра Джейкаба ён бы акунуў у чан з ВЗЭ. Пры гэтым мутант заўважае, што калі б усе на пустэчы змагаліся б так жа, як протагоніст Fallout 1 змагаўся з майстрам, то план апошняга і не спатрэбіўся б. Што датычыцца самого горада, то дзве галоўныя праблемы. Па-першае, зламаны ачышчальнік паветра ў мясцовай ураднавай шахце, а па-другое, паўстанне, якое рыхтуюць нязгодныя з мутантам людзі. Хаця фактычна большасць людзей кіруюцца ўсё ж такі ксенафобіяй. Яшчэ тут можна знайсці разумную расліну Сеймура і доктара, які ставіць эксперыменты над усім, да чаго дойдуць рукі. З яго генетычна мадыфікаваным радскарпіёнам мы можам нават у шахі сыграць. І перад тым, каб рушыць да зоркі пустэчы, завітаем яшчэ ў адно дзіўнае месца. Рэдзінг — гэта яшчэ адзін шахторскі горад, але ў адрозненне ад Броўкен-Хілза не такі самастойны. Грошы ў пустэчы ўжо не цэняцца, але золата яшчэ як. У Рэдзінгу якраз знаходзяцца золатаздабываючыя шахты. Вялікі Ванамінга, Морнінг-Стар і Кокавіф. І вось Рэдзінг — гэта такі святы грааль, камень спатыкнення, у тым сэнсе, што, здаецца, кожны, хоць трохі значны ў паўночнай Каліфорніі сіла, хоча кантраляваць Рэдзінг. І горад-сховішча, і сем'і Ньюрына, і НКР. Пра двух астатніх паразмаўляем трошкі потым. З буйных квестаў тут можна папрацаваць шэріфам і разабрацца з крыміналам, перадаць адной з шахт чып для бура, каб яе аптымізаваць, а яшчэ можна зачысціць шахту вялікага Ванамінга ад Ванамінга. Ці чужых. І да, гэта адсылка. Як яны тут з'явіліся, дакладна невядома, але, магчыма, гэта быў таямнічы Валхна. Паходжанне Ванамінга таксама невядома і фактычна такім і застанецца. Хутчэй за ўсё, канешне, гэта быў ВЗЭ, але дакладнага пацверджання няма. Ну, а пасля ставачкі на крота-крысіныя баі можна вырашаць у самы вялікі, самы цікавы, самы вялікі маленькі горад у свеце Ньюрына. Ох, вось тут я зусім не ведаю, як падступіцца да расказа, таму што тут столькі ўсяго цікавага. Давайте паспрабуем зверху ўніз. Кіруюць горадам 4 сям'і: Мардзіна, Бішапы, Райты і Сальваторе. Будзем ісці па ўбыванню сілы. Мардзіна. Кіруюць казино Дэспірада. Зараз яны фактычна каралі Ньюрына. Галава Мардзіна — вялікі Ісус. Мардзіна каралі наркабізнесу. Дзякуючы генію хіміку Майрану, сям'я ці то вынайшла, ці то палепшыла наркотык Джет, на якім сядзіць як увесь Ньюрына, так увесь Рэдзінг і ў цэлым уся пустэча. Бішапы кіруюць казино Shark Club. Гэта другая па моцы сям'я Ньюрына пасля Мардзіна, і яны такія як бы прагрэсіўныя рэфарматары. Галава сям'і Джон Бішап вельмі сильна хоча альянсу з НКР і горадам сховішча. Хоча легалізаваць прастытуцыю і казино і ў працэсе стаць галавой Ньюрына. Проста афіцыйна. Сальваторе — самая тэхналагічна развінутая сям'я, хоць і дзейнічаюць яны ў большасці з цені. Трымаюць бары і сильна не свецяцца. Але сям'я валодае вялікім арсеналам лазернай зброі, пра якую іншыя могуць толькі марыць. А яшчэ Луіс Сальваторе, галава сям'і, мае вельмі моцных і сур'ёзных сяброў. Рыцараў у чорнай бране на вялікіх жалезных птушках. Райты — самая маленькая сям'я Ньюрына, якая на момант падзей гульні з'яўляецца і самай слабай. Што забаўна, толькі райты з'яўляюцца сапраўднай сям'ёй, то бок роднымі адзін аднаму людзьмі. Яны займаюцца вырабніцтвам і гандлем алкаголю, трымаюцца разам і не вельмі любяць рабагандлёўцаў. Што ж можна рабіць у Ньюрына? Да шмат чаго. Можна дапамагаць кожнай з сямей разабрацца з сваімі справамі, хаця найбольш цікавыя квесты ў слабенькіх райтаў, асабліва дэтэктыўнае расследаванне, у якім протагоніст не выпусціць ніводнай кулі. Можна ў Ньюрына загубіць сваю машыну, а потым выявіць, што ў яе угналі. Можна папрацаваць на студыі, якая здымае кіно для дарослых.
Можна збіраць журналы для дарослых. У цэлым увесь горад Нюрына для дарослых. Але можна, напрыклад, паспрабаваць стаць мясцовай зоркай боксу. Вакол Нюрына цікавыя месцы таксама прысутнічаюць. Галгофа – велічэзныя могілкі, дзе можна і труны паўскрываць, і эпітафіі забаўныя пачытаць. А на поўнач ад Нюрына ваенная база са сваёй цікавай гісторыяй і квестам, але патрапіць на яе вельмі складана. Вельмі. Не, сур'ёзна, на эндгейме з персанажам, які ваншоціць амаль што кожнага ворага ў гульне, я нават на першы паверх не магу прабрацца. Тут, таймінгі не вывучыш, гульня старая і зніжак не дае. Так, штосьці мы тут затрымаліся, едзем далей, у НКР. Памятаеце вёску Шэйдзі Сэнс з першай частцы? Дык вось пад правільным кіраваннем Арадэша, а потым яго дачкі Тандзі, Шэйдзі Сэнс вырас у сапраўдную дзяржаву, новую каліфарнійскую рэспубліку, ці проста НКР. На паперы НКР сапраўдная дэмакратыя і рэспубліка, выступае за персанальную свабоду і незалежнасць. Напрыклад, на тэрыторыі сталіцы нельга адкрыта насіць зброю, забаронена ўжыванне наркотыкаў і т.д. Але дзяржава пакутуе ад карупцыі, бюракратыі і імперскіх амбіцый. Так, яшчэ жывая прэзідэнт Тандзі цісне на жыхароў сховішча 15, што, мол, гэта і гістарычная радзіма, і ім трэба павярнуць сховішча, якое па праву належыць ім. Але тут, прызнацца, сховішча сапраўды належала продкам НКРаўцаў. Чаго не скажаш пра ўсю астатнюю пустэчу, якую НКР таксама не супраць заняць. У цэлым, акрамя аднаго квеста, дзе нам трэба супакоіць мужика, які вельмі любіць бомбы і не вельмі любіць жыццё, рабіць у НКР амаль што няма чаго. Але тут мы нарэшце дазнаемся лакацыю сховішча 13, таму бяжым туды. Пасля таго, як жыхар сховішча пакінуў свой дом і вырашыў будаваць Аройо, іншыя не змаглі мірыцца з такім дзеяннем наглядальніка і ўлаштавалі бунт. Па ітозе рэвалюцыі жыхары вырашылі, што аўтакратыя ім не падабаецца, таму выбралі іншую. Замовілі ў братэрства сталі суперкамп'ютар, які вырашаў усе іх праблемы, і жылі, здаецца, не так і дрэнна, пакуль і да іх не дабраліся рыцары ў чорных даспехах. Што з жыхарамі зараз, невядома. Але ў сховішчы цяпер жывуць пазуры смерці. І не простыя, а разумныя. Размаўляюць. Гэта насамрэч моя любімая лакацыя ва ўсёй гульне. Квест тут адзіны. Пачыніць камп'ютар сховішча, таму што у пазураў пазуры, ім цяжка на кнопкі націскаць. Спачатку ты баішся пазураў, таму што звычайна яны не такія мілыя. Потым выяўляецца, што яны могуць падтрымліваць бяседу і ў цэлым даволі прыемныя. Ідзеш далей і распытваеш іншых жыхароў людзей. Адныя любяць пазураў, іншыя скептычныя да іх, трэція іх ненавідзяць. Ты дапамагаеш пазурам, аднаго нават можна ўзяць з сабою. Потым ідзеш па сваіх справах, а калі вяртаешся, чорныя анёлы зноў чыняць свой суд. І вам не перадаць, як жа гэта трагічна. Таму што сховішча 13 адзіная лакацыя, дзе ты не адчуваеш небяспекі, трывогі ці іншых праблем. Тут гулец сутыкаецца з вельмі цікавым кантрастам. Нават самыя злосныя і небяспечныя жыхары пустэчы могуць быць шчырымі і добрымі. Але людзі ўсё роўна ўсё знішчаць. Знайшоўшы гэк, мы павяртаемся ў Аройо, але цёплага прыёму не будзе. Чорная смерць даляцела і сюды. З выжыўшых застаўся толькі Хакунін, але хутка ад смяротных ран яго стан назаўсёды зменіцца. Перад смерцю ён паведамляе нас аб чорных птушках, якія нясуць суплеменнікаў на захад. І ўжо час падрабязней паразмаўляць пра гэту чорную смерць. Хопіць блукаць вакол, час паразмаўляць пра галоўных злыдняў другой часткі Fallout – Анклаў.
Па сваёй прыродзе анклаў рэшткі даваеннай Амерыкі з усімі яе атрыбутамі. Ксенафобіяй, ура-патрыятызмам і абсалютнай упэўненасці ў сваёй правільнасці. Яшчэ да вайны эліта эліт, так нібы ценявы ўрад, абжыў старую нафтавышку, каб там перачакаць вайну і потым аднавіць Амерыку. Калі ж вайна скончылася і анклаў пачаў снаряжаць першыя экспедыцыі на кантынент, яны пастанавілі, што выжыўшыя людзі ўжо і не людзі ўвогуле, а мутанты, паўмутанты і самае страшнае — камуністы. І тут пачаў стварацца план па генацыду ўсіх тых, каму не пашанцавала быць абранымі анклавам. На момант падзей гульні галоўная надзея анклава на мадыфікаваны штам ВЗЭ, які заб'е любога мутанта нават на ранніх стадыях. А нашы супляменнікі і жыхары сховішча 13 ім патрэбныя для эксперыментаў. Да, дарэчы, менавіта анклаў у пачатковай катсцэне штурмуе сховішча 13. Яны ж засялілі туды пазуроў смерці. Яны ж іх і знішчылі. У пустэчы галоўная база анклава Наварра. Але ж распавядаць тут асабліва няма што. Тут нам трэба выкрасці парачку рэчаў, можна пачыніць роба-сабака, дапамагчы беднаму пазуру збегчы і забыць усе страшныя эксперыменты. Ну і, канешне, паразмаўляць з сяржантам Дорнанам. Welcome to Camp Navarro. So you're the new replacement. You are out of uniform, soldier! Where is your power armor? Don't have any? You expect me to believe that, maggot? The truth is, you lost an expensive piece of Army-issue equipment. That suit is going to come out of your pay, and you will remain in this man's army until you are 510 years old, which is the number of years it will take for you to pay for a Mark II powered combat armor you have lost. Report to the armory and have a new suit issued to you, then report back to me, Private! Dismissed! Апошні населены пункт перад гранд-фіналам — Сан-Францыска. Горад не быў пашкоджаны так сильна, як, напрыклад, Лос-Анджелес, а на момант падзей гульні выглядае ўвогуле добра. Часткова дзякаваць трэба цяперашнім гаспадарам горада, клану Ши, то бок групоўцы кітайцаў. Яны прыплылі сюды на падлодцы ўжо пасля вайны і пачалі ў сваім кітайскім стылі ўсё адбудоўваць ды наладзіць свае парадкі. Так Сан-Францыска стаў дастаткова спакойным і багатым горадам. Галоўныя гульцы тут гэта тыя самыя Ши і іх магутны імператар. А яшчэ хаболагі. Хаболагі — гэта такая адна вялікая адсылка на саентолагаў. Даволі папулярную рэальную рэлігію і культ. Тут нават свой Том Круз ёсць. Хаболагі дастаткова сільная групоўка ў плане ўплыва на розум, як у прынцыпе і любы культ. Трэці бок Сан-Францыска — жыхары танкера. На старым танкеры кампаніі Poseidon Oil пасяліліся крэатыўшчыкі, музыкі, акторы і іншыя артысты. Яны не маюць такой эмоцыі, як іншыя дзве групоўкі, але кам'юніці ў іх дружнае. Таксама ў Сан-Францыска стаіць адзіны аўтпост братэрства сталі, у якім можна зайсці. Увогуле, братэрства ў Fallout 2 знаходіцца ў пэўным крызісе, таму што з прыбыццём анклаву яны ўжо не самая тэхналагічна развінутая фракцыя на пустэчы, і гэта непакоіць братэрства. Таму яны ў большасці сядзяць па бункерах і займаюцца разведкай. Апошняе, што варта сказаць, канфлікт двух байцоў, доблесны дракон і бязлітасны Ло Пен. Увесь квест — адзіная вялікая адсылка на фільмы пра баявыя мастацтвы. Пратагоніст можа дапамагчы як першаму, так і другому. Галоўны жа квест лакацыі — запусціць танкер, на якім можна дабрацца да галоўнай базы анклава. Першапачаткова быў задуманы іншы спосаб, нават некалькі, напрыклад, шаттл хаболагаў. Але з-за сціслага тэрміну распрацоўкі гульні гэтыя ідэі да фінальнага прадукту не дабраліся.
База Анклава – гэта фінальная лакацыя гульні, і яна такое адчуваецца. Шматпавярховы, высокатэхналагічны лабірынт, напоўнены добрым лутам і моцнымі салдатамі. Тут нам трэба зрабіць некалькі рэчаў. Знайсці і выпусціць нашых супляменнікаў, запусціць працэс самазнішчэння стацыі і выбрацца адтуль жывымі. У працэсе можна сустрэць прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, але ён нічога новага не дае. Такі ж фашыст і шавініст, як і рэшта арганізацыі. Іншая справа – Фрэнк Хорыган, агент сакрэтнай службы ЗША. Ён з'яўляецца фактычным галоўным босам гульні. Фрэнк самы злы, самы раз'юшаны і безлітасны чалавек у анклаве. Хаця чалавекам яго назваць складана. Над ім ставіліся эксперыменты па вывядзенню суперсалдата з дапамогай ВЗЭ. Фрэнк стаў асабліва моцным супермутантам, і для яго нават зрабілі асаблівую сілавую браню, якая сядзела на ім так, што яе немагчыма было зняць. Але Фрэнк стаў адзіным паспяховым экзэмплярам. Таму праграму прыкрылі. Дык вось, перамагаючы Фрэнка, абраны ратуе сваіх супляменнікаў, ратуе жыхароў сховішча 13, і разам яны будуюць новы Арою. І ўсё, усе жылі доўга і шчасліва. Да, мне не вельмі падабаецца фінал Fallout 2. Па-першае, анклаў зусім злыдні, якім ты зусім не суперажываеш. Асабліва на кантрасце з майстрам з першай частцы, пасля фінальных слоў якога плакаць хацелася. Але гэта ладна, у якімсьці сэнсе нават захапляе. А вось чаму канцоўка абранага такая вясёлая і адназначна добрая, я ўсё яшчэ не магу зразумець. Гэта ж Fallout, тут не павінна быць шчаслівых фіналаў. Але гэта так, суб'ектыў. Калі казаць пра аб'ектыўныя праблемы сіквела, то яна фактычна адна. Кароткі тэрмін распрацоўкі. Калі пачаць распавядаць, колькі было выразана, недароблена і застаўлена за бортам, мы тут яшчэ гадзінкі на 2. Але пад нож папалі як новыя лакацыі, квесты, так і прадметы, інтэракцыі і так далей. Азнаёміцца з гэтым усім можна, напрыклад, з модам Fallout 2 Restoration Project. Рэкамендую азнаёміцца. Але што ж я ўсё прапаганае, гэта ж Fallout 2. Нягледзячы на ўсе яе недахопы, гэта цудоўная гульня, класіка індустрыі і вельмі добры сіквел. Дарэчы, ад гэтага выпуску гісторыі серыі я паспрабую адзначаць галоўныя тэмы гулень. Напрыклад, галоўная тэма першай гульні – надзея. Пратаганіст быў апошняй надзеяй свайго сховішча, пасяленняў на яго дарозе. Майстар бачыў апошнюю надзею чалавецтва ў мутантах і так далей. Галоўная ж тэма Fallout 2, на мою думку – змены. Свет змяняецца і пустэча таксама. Тыя, хто раней быў у версе тэхналагічнай іерархіі, цяпер баіцца больш развінутых супернікаў. Тое, што нядаўна было вёскай на краю цывілізацыі, цяпер і ёсць цывілізацыя. А тыя, хто не хоча прыймаць змены, у рэшце рэшт праграюць перад прагрэсам і эвалюцыяй. Крута я завярнуў, а? Але сапраўды, калі ў першай частцы пустэча толькі прачыналася і ўбіралася, то ў сіквеле некаторыя з лакацый выглядаюць так, нібы і не было ніякага апакаліпсіса. А мы гуляем у нейкую футурыстычную стратэгію. Та і перамагаем мы фашыста-шавіністаў, якія не прыймаюць змены. Але, магчыма, самай важнай зменай стаў тон гульні. Калі арыгінальная Fallout была вельмі цяжкай, цёмнай, змрочнай, то сіквел прыносіць у серыю гумар, і гумару тут багата. Нават галоўная музычная тэма змянілася з цягнучай Maybe ад The Ink Spots на даволі вясёлага Луі Армстронга. У Fallout 2 сустракаецца больш дзіўных квестаў і персанажаў, рандомных сустрэч па адчуванню стала больш. Асабіста для мяне пікам камедыі стаў вось гэты персанаж, які, Я нарадзіўся на 2 месяцы раней за тэрмін. Калі мне быў год, мяне ўранілі на ганак. Калі мне было 2, я захварэў на пнеўманію. Калі мне было 3, я захварэў на вятранку. Калі мне было 4, я ўпаў з лесвіцы і зламаў 6 рэбраў. Калі мне было 5, майго дзядзьку абезгалоўліў кавун.
Калі мне было 6, бацькі далі па галаве лапатай. З гэтым больш гумарыстычным курсам у мяне ёсць дзве праблемы. Па-першае, другая частка часамі ўспрымаецца знатна несур'ёзна і камічна. Не вытрымалі баланс трошачкі. Але гэта будзе выпраўлена ў Fallout New Vegas, напрыклад. А другая праблема ў тым, што у адрозненне ад Black Isle Bethesda не валодае такім тонкім пачуццём гумару, але пра гэта ў іншы раз. А на сёння ўсё, шаноўныя гледачы. Размаўляць пра Fallout 2 можна доўга, але часу ў нас на гэта няма. Дзякуй за вашу цікавасць. У наступны раз паразмаўляем пра самую кантраверсійную, самую папулярную, вялікую і жахлівую Fallout 3. Да сустрэчы!